Доброго ранку! Усім салют! Рада вітать вас у нашем доброе ранку. Так, а ну, покажитеся мне. Нет, так справа не пойдзе. Яка справа? Куди не пойдзе? Справа ў тым, што мы ўсе не падыходзім Для чаго? для сённяшняга дня. Вось дыкну. А што сёння за дзень такі, што мы да яго не падыходзім? Мы ўсе выглядаем вельмі акуратна. А як павінны ты лічыш выглядаць вядучыя ранішняй праграмы? Сёння вось так. Ого, Кася, якая ты... Калматая? Я гэтага не гаварыў, а то я яшчэ пакрыўдзіся. Не, сёння не пакрыўджуся, бо 16 снежня ва ўсім свеце адзначаецца менавіта дзень калматых. Ой, якое смешнае свята. А я лічу, гэта свята для тых, каму ляніва прычэсвацца. Да ну, разумнік. Але табе звычайна падабаюцца акуратныя прычоскі. Звычайна так, але аказваецца, кудлатасць не абавязкова неакуратнасць. Вось яно што. А калматыя прычоскі, між іншым, могуць быць смешнымі і арыгінальнымі. А людзі, якія выбіраюць такія прычоскі, звычайна вясёлыя, з пачуццём гумару і маюць багатую фантазію. Кася, значыць, ты прапануеш і нашым гледачам адзначыць сённяшняе свята? Менавіта! Напрыклад, можна пасля заняткаў наладзіць конкурс на самую смешную прычоску. Здымкі з гэтага свята будуць потым доўгі час весяліць вас і вашых сяброў. Цікавая прапанова. Але сур'ёзных людзей, мне здаецца, нельга ўявіць з арыгінальнымі прычоскамі. А вось тут ты памыляйся, разумнік. Сімвалам сённяшняга свята можна лічыць вядомы здымак вельмі сур'ёзнага вучонага Альберта Эйнштейна. Ой, сапраўды! Там вучоны з такой пацешнай прычоскай. А гэты фотаздымак усім знаёмы. Во-во! А сусветна вядомы кампазітар Людвіг ван Бетховен адмаўляўся насіць акуратны парык. Хаця так было прынята ў той час. Што ты скажаш на гэта, разумнік? Думаю, так кампазітар праяўляў сваю творчую натуру. Не хацеў быць, як усе. Менавіта! Сябры! І вы сёння можаце адзначыць дзень калматых. Але, калі ласка, толькі пасля заняткаў. Правільна, бо ў школы і садкі вы павінны прыйсці, як звычайна акуратнымі. І яшчэ скажу, можна мець вясёлую і арыгінальную калматую прычоску, але абавязкова трэба мыць і прычэсваць валасы. Каб на вас было прыемна паглядзець. Дзякуй, Кася, вельмі цікавае свята ты адшукала. І прычоску зрабіла святочную, здорава. Значыцца, я заслужыла ўзнагароду. Ранішні мультфільм падыдзе? А, яшчэ як! Тады глядзім. Кася, ты вырашыла ўвесь добраранак правесці з такой смешнай прычоскай? А што, вам не падабаецца? Ды падабаецца. З такой прычоскай ты мне нагадваеш дзяўчынку, з якой я пазнаёміўся ў інтэрнэце. У яе падобная прычоска? Да ну, ты выдумляеш, разумнік. Нічога я не выдумляю. Хочаце, магу і вас пазнаёміць. Вядома, хочам. Знаёмцеся, моя сяброўка, 7гадовая Шыла Каверт-Інь з Аўстраліі. Ой, якая смешная дзяўчынка, а яна спецыяльна робіць такую смешную прычоску? Не, проста з яе валасамі не можа справіцца ні адна расчоска. Такіх людзей у свеце ўсяго каля 100. Ого, так мала? Ну і ну. Не ведаю, гэта добра ці дрэнна мець прычоску, якую нельга змяніць. А Шыле яе прычоска падабаецца. Яна лічыць, што яе валасы не такія сумныя, як ва ўсіх астатніх. І настаўнікі не робяць Шыле заўвагі за знешні выгляд? Таксама плюс. Плюсаў у сваёй знешнасці дзяўчынка знаходзіць многа. Напрыклад, спрабуе сябе ў якасці мадэлі. Правільна робіць. Думаю, незвычайная прычоска дзяўчынкі часта прыцягвае ўвагу, таму Шыла не баіцца выходзіць на подыум. Лесік, я таксама хачу пасябраваць з Шылай. Упэўнена, яна вясёлая. Давай запросім яе да нас у добраранак. Можам і запрасіць, але Аўстралія вельмі далёка.
Хутка ўбачыць шылу ў нас, напэўна, не атрымаецца. Нічога страшного, мы можем звязаться с Шилой по интернете. О, выдатная ідэя! Мы паговорым па відэасувязі і пакажам Шыле які-небудзь вясёлы мульцік. Давайте зараз і выберем падыходзячы. Хітруха ты, Кася. Так і скажы, што хочаш мульцік паглядзець. Хачу. І дзеткі не супраць. Ну, тогда давайте глядеть. Слухай, Лесик, я тут подумала, давно мы нікуди не лятали. І куди ти хочеш відправитися, Кася? У якое-небудзь незвычайнае падарожжа. Во, придумала. Няхай яно будзе ружовае. А гэта як ружовае падарожжа? Не ведаю, няхай Лесик думае. Ён у нас разумнік. Але я хачу менавіта у ружовае падарожжа. Заданне зразумеў, Кася. Толькі мне трэба крыху падумаць. Выдатна, подумай, а мы пакуль мультик поглядим и пасля мультика адразу отправляемся. Ну что, Лесик, подрыхтовал ружовое подорожжа? Задача была складаная, але я справіўся. Я у тебе верила, Лесик. Тады не будем час марнаваць, лятим! И куды мы отправляемся? Да ружовага возера. Хочешь сказать, Лесик, что недзе існуе ружовае возера? Не может быть! Яшчэ як можа. Глядзіце самі. Ого! Сапраўды ружовае, нішто сабе! Ха! Ці ты нешта зрабіў з фотаздымкамі, Лесик, каб выканаць маё пажаданне? Нічога не рабіў. Возера сапраўды выглядае так. Мяняюцца толькі яго адценні ў залежнасці ад сезонаў. Яно можа быць і ярка-ружовым, і цёмна-бардовым. Ну и дзівоснае возера. А дзе яно знаходзіцца і як называецца? Знаходзіцца возера ў Аўстраліі і называецца Хіліер. А чаму яно такое ружовае? У ім што, замест вады клубнічны сироп? Не, не сироп. Вода, але не зусім звычайная. Вучоныя толькі нядаўна высветлілі, чаму яна ружовага колеру. Дык подзяліся з намі гэтай інфармацыяй, Лесик. Оказывается, вода ў возеры афарбавана водарасцямі. Вось дык ну. Зусім нядаўна вучоныя знайшлі ў возеры Хілер водарасці, якія называюцца дуналіелла саланаводная. А чаму саланаводная? Таму што гэтае возера вельмі салёнае, больш, чым акіяны, якія абмываюць Аўстралію. І таму спачатку лічылася, што водарасці не могуць існаваць у такой салёнай вадзе. А яны могуць? Гэтыя могуць. І менавіта яны афарбоўваюць ваду. Так, водарасці паглынаюць святло і выпрацоўваюць караціноід, пігмент, які ёсць у звычайнай моркве. І ён расфарбоўвае ваду гэтага возера. Ну як жа здорава! Я б з задавальненнем туды акунулася. Ну, а зараз, думаю, час акунуцца ў мультыплікацыйны свет. Зразумеў. Уключаю чарговы дабраранкаўскі мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Сябры, правядзіце сённяшні дзень карысна. Цікава. А самае галоўнае – весела. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым дабраранку! Ха-ха! Не праспі!